Артефакты неаспрэчныя, а таму дакладныя прыкметы свайго часу. І разам з тым таямнічыя, бо служаць для нас своеасаблівым пропускам у свет мінулага. Нават самая нязначная, на першы погляд, знаходка можа ўтойваць у сабе неацэнную гістарычную інфармацыю. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вами Алена Дамеева. На думку легендарнага беларускага нумізмата Валянціна Навумавіча Рабцевіча, аб'ект нашага сённяшняга даследавання – другая па значэнні каштоўная рэліквія пасля крыжа Ефрасіні Полацкай. Але ў адрозненні ад агульнапрызнанай нацыянальнай святыні гэты прадмет вядомы далёка не кожнаму. Пояс Вітаўта. Без скажэння праўды. У дэталях далей. Паясны набор. Канец 14-га, першая трэць 15-га стагоддзя. Артефакт складаецца з 11 круглых і зорчатых пласцін, спражкі, наканечніка і 2 квадратных накладак. Дэталі выкананы з высакаякаснага срэбра, упрыгожанага пазалотай і чарненнем. Паясны набор уключаны ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь. Наш артефакт – адна з галоўных рэліквій нацыянальнага гістарычнага музея. Але трапіла ў яго фонды унікальная паясная гарнітура шляхам даволі складаных перыпетый. І доўжыўся гэты шлях ажно 12 гадоў. Канешне, у параўнанні з тымі стагоддзямі, якія прайшлі ад часу з'яўлення пояса і да яго знаходкі, 12 гадоў імгнення. А вось для людзей, якія імкнуліся захаваць артефакт для Беларусі, гэтыя гады выдаліся бясконца доўгімі і пакутлівымі. У тым, што рарытэт перайшоў ва ўласнасць дзяржавы і не быў прададзены замежным калекцыянерам, заслуга, перш за ўсё, доктара гістарычных навук, прафесара Беларускага дзяржаўнага універсітэта Валянціна Навумавіча Рабцевіча. Ён быў адным з лепшых спецыялістаў у галіне нумізматыкі і сфаргістыкі цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Усё сваё жыццё ён змагаўся з чорнымі капальнікамі, для многіх з якіх галоўнай мэтай іхніх пошукаў была эканамічная, а зусім не навуковая каштоўнасць знойдзенага. Менавіта дзякуючы гісторыку-патрыёту, пояс Вітаўта застаўся на радзіме. Сёння наша праграма паспрабуе аднавіць гэты ўжо даволі даўні і няпросты шлях вяртання рэліквіі. Валянцін Навумавіч быў нашым лепшым нумізматам, і хоць яго ўжо з намі няма, ён застаецца аўтарытэтам для ўсіх гісторыкаў, не толькі нумізматаў. І такія рэчы, такога ўзроўню толькі ён мог у свой час ацаніць дастойна. Все происходило на моих глазах. Как-то уже достаточно поздно вечером. У меня, по-моему, были занятия, а Валентин Иванович меня ожидал, когда я освобожусь, и мы поедем домой. И в это время заходит мужчина средних лет. Показал нам вот этот клад и предложил купить. Сказал, в противном случае через несколько дней эти вещи будут за границей. И вот с этого момента началась война. Мы, понятно, сначала хотели выяснить место находки. Этот человек сказал, что этот пояс происходит из древнерусского кургана, по-моему, под Раховым. Но это не курганные были материалы, у нас сразу возникло сомнение, но окончательно мы тоже впервые столкнулись с такими вещами, никогда не видели. Такім чынам, больш за 30 гадоў таму на кафедры археалогіі з'яўляецца старонні чалавек з прапановай купіць сярэбраныя дэталі пояса. На той момант ні навукоўцы, ні, назавем яго дыялог, да канца не разумеюць, з чым маюць справу, якому часу належыць знаходка, старанна хаваецца і месца знаходжання скарбу. Для большасці чорных капальнікаў каштоўнасць знойдзеных імі артефактаў вызначаецца адным – грашыма. Пры такім падыходзе катэгорыі гістарычнага патрыятызму, маральнасці, навуковай значнасці артефактаў або адсоўваюцца на задні план, або размываюцца зусім. Сквапнасць вымушае капальнікаў трымаць у сакрэце і месцы сваіх знаходак.
Зразумела, калі археалагічная экспедыцыя з яе навуковай за стагоддзі распрацаванай методыкай раскопак, забяспечаная адпаведным тэхнічным абсталяваннем і людскімі рэсурсамі, трапляе на барсучыныя норы чорных капальнікаў, тым ужо ў гэтых мясцінах нічога не свеціць, а ўсе знойдзеныя артэфакты становяцца ўласнасцю дзяржавы. А вось нелегальны чорны капальнік будзе гадамі паступова выцягваць з зямлі ўсё, што знойдзе, на продаж. Конкуренты ему не потребны. Мы начали спорить, какого времени этот клад может быть. Высказывались предположение, что это эпоха викингов, 10-1 половина 11 века. Я предлагал дату более позднюю, но окончательная точка была поставлена чуть позднее, когда Валентин Наумович связался со своим коллегой, очень трудным специалистом, именно вот по татарским древностям в Санкт-Петербурге, в Эрмитаже. Это доктор Крамаровский. Вот он тогда и установил, что это татарский клад, вот, возможно, часов эпохи Витовта. Атрымліваецца, што нехта недзе знайшоў скарб. Сярэбраны пояс прынеслі Валянціну Рабцевічу з прапановай выкупіць каштоўную рэч. Вучоны адразу даў зразумець. Калі пояс знойдзены на тэрыторыі нашай краіны, ён належыць дзяржаве. Візіцёр хутка развітаўся і неўзабаве прадаў рарытэт, але не ў Еўропу, як абяцаў, а расійскай фірме, што працавала ў Беларусі. И очень долго он находился у них. Больше всех, конечно, болел за этот клад Валентин Иванович Рябцевич. Он неоднократно подавал в суд, были заседания, но никакого эффекта не было. Это была борьба одиночки. Владелец пояса планировал, поднимал вопрос о возможности вывоза данного предмета с территории Беларуси. В дальнейшем он отступил от этих слов и утверждал, что он даже не планировал никогда вывозить пояс. 12 гадоў свайго жыцця Валянцін Навумавіч Рабцевіч змагаўся за вяртанне пояса. Прайграваў суды адзін за адным. Прайграваў, але не спыняўся. Суд апраўдваў пакупніка, а вучоны біў ва ўсе званы. Выступаў у газетах і на тэлебачанні і нават звяртаўся да прэзідэнта краіны. У гэты ж час, дзякуючы агентуры навукоўца, атрымалася адшукаць не толькі месца знаходкі скарбу, але і дэталі пояса, якія адсутнічалі, і некалькі манет часоў Вітаўта. Валянцін Навумавіч меў рацыю. Скарб знайшлі на тэрыторыі Беларусі. Пояс быў знойдзены ў 1992 годзе каля вёскі Літва Маладзечынскага района. Знайшлі выпадкова падчас земляных работ. У канцы 2006 года гісторык-патрыёт усё ж выйграў сваю асабістую вайну. Рашэннем Вярхоўнага суда пояс Вітаўта быў перададзены ва ўласнасць дзяржавы. Наконец-то состоялось последнее заседание, я вместе с ним на все эти заседания ходил, и все-таки было принято решение о возвращении этого клада государству, но и слава богу, вот с тех пор он находится в историческом музее Беларуси. Глядзіце далей. Чаму скарб носіць імя Вітаўта? Як элітная рэч трапіла на беларускую зямлю? У якіх выпадках пояс выкарыстоўваўся? Унікальны пояс эпохі Вітаўта. Пласціны дэкараваны раслінным арнаментам, малюнкамі фантастычных птушак, змей і драконаў. Агульная вага паяснога гарнітура 805 грам. Проба срэбра 960. Традыцыя нашэння паясоў з каштоўных металаў была шырока распаўсюджана ў сярэднявечнай Еўропе. Апаясванне – адзін з найважнейшых рытуалаў таго часу. Рэчы падобнага роду належалі прадстаўнікам арыстакратыі і з'яўляліся сімваламі рыцарскай доблесці. Напрыклад, на мініяцюры пачатку 15 стагоддзя з часаслова маршала Францыі дэ Бусіко, удзельніка Грунвальдскай бітвы, ёсць выява срэбранага пояса, падобнага да пояса Вітаўта. Дзе, калі, кім і, уласна, для каго спачатку быў выраблены наш артефакт. Якасць матэрыялаў, яго незвычайны вонкавы выгляд спараджаюць масу пытанняў. Особый интерес представляют накладки круглой формы,
Они выполнены из серебра высокой пробы, применено чернение, гравировка для них. Глядя на эти пластины, вы можете увидеть там готические элементы, которые свидетельствуют о том, что мастер, который производил эти пластины, скорее всего, это специалист из Центральной Европы, либо он ориентировался на памятники Центральной Европы, возможно, Венеции или Ломбардии. Побач з бляхамі, якія перадаюць стылістыку усходнюю, у гэтым поясе аказаліся некаторыя элементы, якія звязаны з Італіяй. Справа ў тым, што у Крыме у той час у першай палове 15 стагоддзя знаходзіліся і італьянскія, канкрэтна генуэзскія калоніі. І вось, хутчэй за ўсё, некаторыя рэчы былі прывезены, а потым яны былі злучаны ў адно у гэтым вось такім вельмі арыгінальным і рэдкім поясе. Но присутствие в этих пластинах элементов тюркского орнамента, он говорит о том, что заказчик, несомненно, был вот из этой среды. Таким чином, што мы маем? Наш артефакт, сярэбраны пояс, і асобу вялікага князя Вітаўта. Наколькі яны спалучаюцца паміж сабой? Давайте паразважаем. Ніхто з вучоных гэты пояс поясам Вітаўта не называе. У крайнім выпадку так званы пояс Вітаўта. Таму што на самой справе ніякіх доказаў гэтаму няма. Это, відаць, такія рэчы, звязаныя з дзейнасцю журналістаў, з папулярызацыяй, з сенсацыямі. Часткова дзякуючы гэтаму яго і ўдалося вярнуць. Таму што ў 90-е гады, калі ішла спрэчка пра яго паходжанне і пра яго законную прыналежнасць, у прэсе разгарнулася кампанія па высвятленні, адкуль ён, што ён. І гэта, відаць, дапамагло. Наколькі я ведаю, Адам Іосіч Мальдзіс выказаў такое меркаванне, але ён не сцвярджаў 100%, што гэта пояс Вітаўта. Больш у гэтым выказанні, што гэта пояс беларускай дзяржавы часоў Вітаўта. Паспрабуем уявіць, што гэты пояс усё ж такі меў непасрэднае дачыненне да вялікага князя Вітаўта. Чаму, як і калі артефакт апынуўся ў зямлі? Версія першая. Пояс маглі накіраваць Вітаўту ў якасці падарунка. Версія другая. У далейшым вялікі князь вырашыў ашчаслівіць аднаго са сваіх васалаў і перадарыў прэзент. І ў першым, і ў другім выпадку падарунак перадаваўся не з рук у рукі, а ў суправаджэнні ўзмоцненага эскорту. І значыць, гэтыя две здагадкі найбольш уразлівыя. Если это был подарок от одного представителя руководящего сословия второму, то если бы это перевозилось вот действительно посольским каким-то кортежем, сопровождение, там была бы действительно очень хорошая охрана. Паспрабуем уявіць, што гэты пояс быў уласнасцю Вітаўта. Дзе магла знаходзіцца і куды магла перамясціцца гэтая статусная рэч? Першае – у дзяржаўную скарбніцу. Другое – у рукі пераемніка альбо блізкага сваяка. Не ніжэй. Ну а ў выпадку смерці ўладальніка магла стаць ганаровым атрыбутам пахавальнага строю. Известно, например, что великий князь Альгерд был похоронен в поясе подобного типа, то есть тоже с драгоценными накладками на пояс. У летапісах, напрыклад, калі паведамляецца пра сустрэчу Вітаўта з яго дачкой Соф'яй, жонкай вялікага князя Маскоўскага Васіля Дмітрыевича Васіля I, сустрэча адбывалася ў Смаленску, і там гаворыцца пра тое, што Вітаўт перадаў яму дарагія падарункі. Сярод іх называюцца там, допустим, коні татарскія, яшчэ нейкія рэчы. У тым ліку канкрэтна згадваюцца залатыя паясы, ланцугі залатыя і так далее. Столь ценный статусный предмет вполне мог подарить и Хаджи Гирей, Витовту в честь покорения Крыма, но это всего лишь, конечно же, легенда. Точных указаний и свидетельств этому, к сожалению, нет. У версіі аб прыналежнасці пояса вялікаму князю ёсць відавочная нестыкоўка. Наш артефакт быў знойдзены ў скарбе закапаным у чыстым полі, якое ў 15 стагоддзі цалкам магло быць і дрымучым лесам. У Вітаўта, наколькі вядома, не было ў гэты перыяд такіх сітуацый, калі давялося б закопваць уласны пояс. Ды велікакняскі скарб быў бы больш уражлівым.
Нават калі уявіць, што ў пояс згубіўся па дарозе да свайго новага гаспадара, то гэта ж не іголка. Такую каштоўную рэч абавязкова адшукалі б. Дык каму ўсё ж такі мог належыць наш так званы пояс Вітаўта? Хутчэй за ўсё, гэта пояс, які належаў менавіта знатнаму вяльможы. Монархі носілі звычайна больш прэстыжныя, скажем, залатыя вырабы. Такая рэч сімвалічная, якая можа быць надзявацца ў царкве ці касцёле пры падпісанні дагавораў, пры сустрэчах з людзьмі таксама вельмі высокага ўзроўню, высокага рангу. Это хутчэй за ўсё такая прадстаўнічая ці нават рытуальная рэч. У некаторых выпадках гэтыя паясы былі нават такімі прадметамі спрэчак і канфліктаў. Зноў жа ў Маскве ў свой час разгарэўся велізарны скандал на вяселлі, калі Соф'я Вітаўтаўна, дачка Вітаўта і жонка вялікага князя маскоўскага Васіля I, яна прад'явіла прэтэнзіі на пояс, які аказаўся на адным з гасцей вяселля. Яна вырашыла, што гэты пояс павінен належаць ёй і яе сям'і. Тады як чалавек, у якога гэты пояс аказаўся, таксама член дынастыі, але яна сказала, што пояс павінен належаць не яму. Відавочна, такую статусную, дарагую рэч, як наш пояс, мог дазволіць сабе далёка не кожны. Але як гэты выраб заморскіх майстроў трапіў у наш край? Он был преподнесен кем-то из представителей тюркской среды, крымской знати, кому-то из представителей знати Великого княжества Литовского. Па-першае, гэты чалавек так ці інакш быў звязаны з татарамі, з крымскімі татарамі, а пояс, хутчэй за ўсё, быў выраблены ў Крыме. Мы ведаем, напрыклад, што недзе там на пачатку 1431 года у Крым ездзіў з пасольствам пан Петраш Мантыгірдавіч, які быў тады набліжаным Свідрыгайлы. І Свідрыгайла, толькі прыйшоўшы да ўлады, быў павінен заключыць чарговы дагавор з крымскімі татарамі, што і было зроблена намаганнямі Петраша Мантыгірдавіча. Хутчэй за ўсё, гэты пояс быў яму падораны, ці, магчыма, ён купіў яго ў Крыме падчас гэтага пасольства і узяў з сабой у Великае княства Літоўскае. У далейшым Петраш Мантыгірдавіч перабег на бок Жагімонта Кейстовіча і удзельнічаў у гэтай бітве пад Капачамі. Прыблізна такі шлях я асабіста бачу гэтага поясу. Мы не будзем абмяжоўвацца толькі версіяй аб крымска-татарскім паходжанні. Крым, акрамя татараў, насялялі караімы. Гэта нашчадкі старажытных хазараў, якія вызнавалі юдаізм. Пасля крымскага паходу ў канцы 14 стагоддзя Вітаўт перасяліў значную частку гэтага этнасу на тэрыторыю, дзе пазней і быў знойдзены скарб. А цяпер яшчэ раз звярніце ўвагу на наш пояс. Арнамент вельмі нагадвае адзін з галоўных сімвалаў юдаізму – шасціканцовую зорку Давіда. З іншага боку, гэты пояс мог быць дастаўлены ў ВКЛ кімсьці з Залатой Арды, напрыклад, ханам Тахтамышам, яго сынам Джаляль-эд-Дынам або нейкім з іх асяроддзя. І значыць, геаграфія шляхоў нашага артефакта значна пашыраецца. Глядзіце далей. Пры якіх абставінах элітны пояс быў схаваны? Гэта звязана з вайной, здрадай, рабункам або арыштам? Парадны пасавы набор, які атрымаў неафіцыйную назву «Пояс Вітаўта». Больш за 10 гадоў унікальная рэч знаходзілася ў прыватнай калекцыі, аднак у 2006 годзе намаганнямі Валянціна Рабцевіча была перададзена ва ўласнасць дзяржавы. У 2007 годзе пояс Вітаўта ўнеслі ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў і перадалі на захоўванне ў Нацыянальны гістарычны музей. Нагадаю, наш артефакт, парадны пасавы набор, які атрымаў неафіцыйную назву «Пояс Вітаўта», быў знойдзены ў складзе манетна-рэчавага скарбу каля вёскі Літва Маладзечанскага раёна Мінскай вобласці ў 1992 годзе. Знайшлі яго, як не цяжка здагадацца, чорныя капальнікі. Самы час разабрацца, калі і пры якіх абставінах ён трапіў у зямлю. Давайце паразважаем. У даўнія часы сейфаў не было, каштоўныя рэчы і грошы стандартна хавалі.
Тому що і у замку, і у селянській хаті місця, де можна було сховати, зовсім мало. 4 вугли, підпеччя, і будь-який ворог, будь-який суперник мог прийти и ведать, где это можно найти. Об этом можно только гадать, потому что это глухое место, но просто среди чистого поля. Поэтому почему он там оказался, для всех пока было загадкой. Возможно, это какое-то нападение на вот этот отряд, который вез, может быть, в дар этот пояс. В давні часи вельми часто вирішалися питання не так, як ми зараз, коли ласка, прошу пробачення, а одразу так або не так. Меч, піка могла вирішати вельми хутка. Як він оказався в землі? Есть разные гипотезы, потому что со стопроцентной верагоднасцю гэта доказать складана, вельмі складана. А одна з версій, якой я, наприклад, прытрымліваюся, гэта тое, што пояс быў закапаны ў сувязі з падзеямі дынастычнай вайны 30-х гадоў 15 стагоддзя ў Вялікім княстве Літоўскім. Недалёка ад месца, дзе гэты пояс быў схаваны, знаходзіцца вёска Капачы. А каля гэтай вёскі у жніўні 1433 года адбылася буйная бітва паміж войскамі Жагімонта Кейстатовіча і Свідрыгайлы, асноўных прэтэндэнтаў на трон, якія варагавалі паміж сабой і ось сутыкнуліся ў гэтай бітве. У той бітве перамог Свідрыгайла, войска Жагімонта Кейстатовіча было разгромлена і, па маім меркаванні, гэты пояс і іншыя каштоўнасці схаваў у зямлю нехта з войска, разбітага, разгромленага войска. У далейшым гэтыя людзі ці гэты чалавек, відаць, загінуў, таму што пояс так і застаўся ляжаць у зямлі. Відаць, што чалавек хаваў яго ненадоўга і разлічвалі ў хуткім часе яго ўзяць і скарыстацца. Я маю на ўвазе тое, што блізка каля праезжай дарогі. Скарб цалкам мог быць закапаны старажытнымі марадзёрамі. Прайшлі стагоддзі, іх паслядоўнікі, чорныя капальнікі, дасталі з-пад зямлі не проста артефакты, але і важную навуковую информацию. Когда находят клады, почему очень важно определять их полный комплекс, точно знать место находки клада. Именно местность, где он был сокрыт, и его полный состав помогают ученым сказать, при каких обстоятельствах это произошло. Когда к нам попадает в руки какая-то часть, еще и без точного определения места находки, возникает больше вопросов, чем ответов. Ходили слухи, что было найдено не один, а 2 клада. Один свадебный, второй охотничий. И опять-таки, но это только слухи, все-таки один клад вывезли за границу, и он якобы даже на одном из аукционов во Франции фигурировал. Так что судьба его печальна. Там знаходзіліся вось гэтыя паясы, на самой справе іх там было 2, а не один. Была грашовая частка скарбу, вялікая колькасць пражскіх грошаў. І, верагодна, былі іншыя рэчы, але, зноў жа, гэта ўсё па чутках, тое, што вядома ці дакладна, ці больш-менш дакладна. Унікальны помнік мастацтва тарэўтыкі, рэдкая знаходка, так званы пояс Вітаўта, доўгія стагоддзі праляжаў у зямлі. У 92-м яго знайшлі і паспрабавалі сарваць куш, прадаць за $300 000. Дзялкі пацярпелі фіаска. Перажыванні, бяссонныя ночы, судовыя цяжбы падарвалі здароўе Валянціна Рабцэвіча з жыцця. Але імя доктара гістарычных навук, дзякуючы якому рарытэт быў вернуты дзяржаве і перададзены нацыянальнаму музею, застанецца ў ягоных працах, у нашай памяці, у чарнёным срэбры артефакта. У нас на территории Беларуси не так много сокровищ, которыми можно гордиться. Это действительно был крест Ефросиньи Полоцкой. Это вот так называемый пояс Витовта. Это Вищенский клад, который хранится в нашем музее, тоже редчайший. На жаль, не валодаем некаторымі нашымі рэчамі, а такіх рэчаў хапае, якія зараз за мяжой, але якія ў свой час знаходзіліся на Беларусі. Мы павінны хаця б усведамляць пра тое, што гэта было нашым.
што гэта было тут, што Беларусь не была бедным забітым краем, што тут таксама у свой час было дастаткова багатае разнастайнае культурнае жыццё, што тут захоўваліся унікальныя рэчы. І калі мы сёння іх, на жаль, не можам па нейкіх прычынах вярнуць ці проста бачыць, мы хаця б павінны памятаць пра тое, што яны былі. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вамі была Алена Даміева і Артефакт.